Доброго ранку. Салют, сябры! Рада вітаць вас у нашым добрарадках. Кася, ты что, сегодня не выспалася? Усё так. Усю ноч варочалася з боку на бок і быццам і не спала зусім. Ты, мабуть, была нечым усхвалявана? Да не так. Я разважала на тему, чаму сон для чалавека такі неабходны. И чему? Ну як, падчас сну чалавек адпачывае, набіраецца сіл і энергіі. Усё так, калі не выспішся, няма ні настрою, ні бадзёрасці. Аднак мне зрабілася цікава, чаму для кагосьці дастаткова 5-7 гадзін сну для добрага адчування, а камусьці трэба 12. Вучоныя лічуць, што сярэдняя колькасць сну для дарослага чалавека павінна быць ад 7 до 9 гадзін. Для дзяцей больш 10-12. Але арганізм кожнага чалавека сам вырашае, колькі часу яму патрэбна на аднаўленне сіл. Таму і час сну для кожнага свой. Зразумела. Усё, як кажуць, індывідуальна. Менавіта так. А яшчэ сон бывае розным. Дакладней, існуе два варыянты: фаза хуткага сну і фаза глыбокага. Усё так, Алексей. А чым яны адрозніваюцца паміж сабой? У фазе глыбокага сну наш арганізм адпачывае і набіраецца сіл. Гэта неабходна для ўмацавання імунітэту. Каб ніводная хвароба не прычапілася. Правильно, Кася. А яшчэ такі сон неабходны для аднаўлення фізічнай энергіі. Каб былі сілы бегаць, скакаць і рухацца? Правильно. А яшчэ, каб былі сілы несці падручнікі ў школу і дапамагаць бацькам у дамашніх справах. Зараз зразумела, чаму сон такі неабходны. Лесік, а навошта тады хуткая фаза сну? Гэта фаза таксама вельмі важная. У гэты час наш мозг апрацоўвае ўсю інфармацыю, якую ён атрымаў на працягу дня. Ага, атрымліваецца, што ў гэты час наш мозг быццам сапраўдны камп'ютар. Усё так, Кася. А яшчэ гэта фаза адказвае за ўмацаванне памяці і нашы сны. А мне, сябры, цікава, як спяць розныя жывёлы. Яны ж таксама стамляюцца, і ім неабходна ўзнаўляць сілы. Мне таксама цікава. Давайте разам даведаемся. Тады пачынаем даследаванне. А каб было весялей, прапаную правесці яго ў фармаце віктарыны. Мне падабаецца. І мне. Пачынай, Лесік. Як вы лічыце, хто з гэтых жывёл спіць больш за ўсіх? А. Кацяня, Б. Лянівец, В. Каала. Гэта лёгка. Вядома, кацяня. Яны заўжды спяць і днём, і ноччу, і ранкам. А мне здаецца, што гэта лянівец. І не проста ж так ён мае такое імя. Аднак правільны адказ Каала. Гэтая мілая і непаваротлівая жывёла спіць больш за 20 гадзін на дню. Ну і дзіва. А калі ж яна тады гуляе, лазіць па дрэвам, а галоўнае, шукае ежу? Менавіта таму, што каала харчуецца толькі лісточкамі ад раслінак, ёй і патрэбна шмат спаць, каб захоўваць энергію. Як цікава ўсё ў свеце. А хто спіць менш за ўсіх? Менш за ўсіх спяць птушкі. А вось хто самы актыўны, запрашаю адгадаць. А. Вераб'і, Б. Калібры, В. Паўліны. Можа, вераб'і? А мне здаецца, што калібры. Яны ж самыя маленькія, таму і час на аднаўленне сіл павінен быць нядоўгі. Правільна, Алёша. Калібры спяць толькі 20 хвілін у суткі. Гэта і ўявіць немагчыма. Толькі вочы заплюшчыў, а ўжо пара прачынацца. Затое колькі калібры мае часу, каб глядзець мульцікі. Цэлы дзень. Кася, мы зразумелі. Аб'яўляю мультипаказ. Ой, сябры, я так чакаю выхадных. У цябе нейкія планы на выхадныя, Алексей? Я еду катацца на горных лыжах. У сапраўдныя горы? На сапраўдны горналыжны беларускі курорт. Гэта здорава. Лёша, а ты ўжо быў на такім курорце? Ведаеш, як там усё наладжана? Па-першае, каб каціцца з гары, трэба на яе трапіць. Дзеля гэтага ўсталяваны спецыяльныя пад'ёмнікі. А навошта яны? Няўжо самому падняцца немагчыма? Кася, вышыня гары вялікая. І калі на нагах у цябе лыжы альбо сноуборд, самому падняцца няпроста. Гэта ж не санкі на ўзгорак каціць. Добра, я зразумела. А
по-другое? А по-другое, трэба каціцца па спецыяльных трасах, дзе няма каменняў, калдобін і ёсць неабходная таўшчыня снегу. Тэхніка бяспекі, бо хуткасць лыжнікаў альбо сноўбардзістаў падчас спуску з гары вельмі вялікая. І якой яна можа быць? Сярэдняя хуткасць лыжнікаў на спаборніцтвах 70 км у гадзіну. Ой, гэта вельмі хутка. Лёша, ты таксама будзеш лятаць? Не, Кася, я ж не спартсмен і нават толькі вучуся. А я яшчэ адзін від неверагоднага лыжнага спорту успомніў. Гэта які? Нам цікава, Лесік. Скачкі на лыжах з трампліна. О, згодны, Лесік. Гэта праўда неверагодна і страшна. Трэба быць вельмі смелым чалавекам, каб залезці на такую вышыню, а потым яшчэ і скокнуць. Гэта так, сябры. Напрыклад, самы шпаркі спуск у свеце быў усталяваны нарвежскім спартсменам. У 2023 годзе ён праляцеў з трампліна з хуткасцю 102 км ў гадзіну. Ух, з такой хуткасцю можна адразу і ў другі горад даляцець. 100 км ў гадзіну. Неверагодна! А мне надта падабаецца фрыстайл. У фрыстайле галоўная не хуткасць, а выконванне трукаў і розных падскокаў. Відаць, такі спорт цікавы толькі для хлопчыкаў. А вось і не, Кася. У 2014 годзе на алімпійскіх гульнях наша беларуская спартсменка Алла Цупер узяла залаты медаль па лыжнай акрабатыцы сярод жанчын. Які цудоўны і ганаровы вынік. Мабыць, і мне трэба паспрабаваць лыжы. Можа, табе спадабаецца і ты вырашыш прафесійна гэтым займацца. Слухайце, а як з'явіліся лыжы? Спачатку лыжы з'явіліся як сродкі перамяшчэння у тых частках свету, дзе выпадаў ці ляжаў снег. Яны дапамагалі хадзіць па глыбокім снегу. А яшчэ я чуў такую назву, як снегаступы. Усё так, Алёша. Навукоўцы дакладна не ведаюць, калі з'явіліся лыжы, але прылады, падобныя на іх, сустракаліся яшчэ ў старажытнасці. Цікава, а калі лыжы сталі відам спорту? Лічыцца, што лыжны спорт узнік у Нарвегіі яшчэ ў 18 стагоддзі, а ў 1924 годзе гэты спорт уключылі ў спіс зімовых алімпійскіх гульняў. Значыць, лыжнаму віду спорта больш за 100 гадоў. Афіцыйна так. Сябры, лыжы – гэта вельмі цікава. Але мне здаецца, што надышоў час даглядзець мультфільм. Хлопчыкі і дзяўчынкі, далучайцеся. Ну якая прыгажосць! Неверагодна! І гэта ўсё на самой справе? Кася, што тебе так усхвалявала? Так, Кася, што ты там разглядаеш? Уся справа ў тым, што я прачытала дзіўны факт. Вось усе мы ведаем, як выглядае замак на застаўцы да дыснеўскіх мультфільмаў, так? Так. А ці ведалі вы, што гэты замак не зусім прыдуманы? Кася, ты маеш на ўвазе тое, што такі замак існуе на самой справе? Усё так! І гэта замак Нойшванштайн. Фух, вымавіла. Нам трэба на яго паглядзець. Каб самім усё пабачыць. Хлопчыкі і дзяўчынкі, запрашаем у падарожжа. Замак Нойшванштайн знаходзіцца ў Германіі і лічыцца адным з самых прыгожых у свеце. Сапраўды, ён вельмі прыгожы, быццам казачны. А яшчэ ў яго выдатная і складаная архітэктура. Вельмі цікавы будынак. Пабудаваць такі цудоўны каменны ансамбль вырашыў кароль Людовік II. Ён вельмі захапляўся прыгажосцю. Гэта бачна па замку і па цудоўнай прыродзе навокал. Гэты дзіўны будынак быў узведзены ў 1886 годзе. Каля 20 год патрабавалася на яго пабудову. Не хутка, але які прыгожы ён затое атрымаўся. Згодны, які доўгі час ён лічыцца галоўным прыкладам рамантычнага стылю. І выглядае, быццам там жывуць сапраўдныя прынцэсы і каралі. Сапраўднае чараўніцтва. Зараз зразумела, чаму яго выбралі правобразам да казачных мультфільмаў. А ў нас таксама надышоў час для мультфільму.
Які цудоўны ранак у нас атрымаўся. Аднак надышоў час развітвацца. Хлопчики и девчонки, жадаем вам доброго настрою, цікавых прыгод и открытий. А мы чакаем вас, як заўсёды зранку, У нашым добраранку!